Судовая расправа над журналісткамі Белсату Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай распачалася. За стрым з плошчы пераменаў, дзе сілавікі летась 15 лістапада знішчалі народны мемарыял Раману Бандарэнку і жорстка разганялі тых, хто прыйшоў ушанаваць памяць бязвінна забітага, нашым дзеўчынам пагражае ажно да 3 гадоў пазбаўлення волі. 9 лютага роўна паўгода з дня так званых прэзідэнцкіх выбараў і масавых пратэстаў у Беларусі. Вы глядзіце адмысловы эфір студыі Белсат. Віталь Бабін. Застаньцеся з намі цягам гэтай гадзіны. Усе самыя апошнія падрабязнасці ўжо праз імгненне. І бачым, што пад'ехаў цяпер мікрааўтобус з сілавікамі. І бачым, што цяпер нас... Скажыце, а чаму нас затрымліваюць? Можна даведацца? Яна трымаецца, яе не взламалі, яна готовая змагацца далей. Это люди, якія апранаюцца у чорнае адзенне, у эту мантыю, і гэта толькі адзінае, што іх звязвае судовай сістэмы. Катя і Даша – закладнікі рэжыму. Яны сядзяць за праўду. Если бы я их встретил, я бы им сказал, что они большие молодцы, что не боятся нести правду. Нет слов просто от того, что сейчас происходит. А девочкам силы вам, мужества, уверенности, надежды. Все будет хорошо. Девчонки молодцы, они настоящие патриоты. З намі на сувязі Марына Вашкевіч, сяброўка падсуднай Кацярыны Андрэевай. Вітаю. Добрый вечер, Віталь. Марына, якія падрабязнасці сённяшняга суда, якія эмоцыі і што адметнага было ў першы дзень расправы над нашымі журналісткамі? Пачалося судовае паседжанне з таго, што не пусцілі ўсіх ахвотных, нават нягледзячы на тое, што ў залі магло змясціцца досыць шмат людзей. Нібыта праз каранавірус, які, як вядома, у Беларусі ёсць толькі там, дзе трэба дзяржаве, не пусцілі вялікую частку ахвотных пабачыць хаця б дзяўчын, которых не бачылі ўжо некалькі месяцаў сваімі вачыма. А самай адметнай часткай паседжання я трапіла на другую частку паседжання, якая была пасля перапынку на абед. Для мяне гэта была прамова Каці Андрэевай, вельмі такая палымяная, вельмі смелая, у Каціным стылі, абсалютна ў Каціным стылі, дзе яна проста па палітах расклала, чаму яе і Дашы затрымання не мае пад сабой ніякіх прававых падставаў. Як увогуле трымаліся дзеўчыны? Ну вось, гледзячы на тыя кадры, якія мы бачым, досыць бадзёра, аднак былі, пэўна, і эмоцыі нейкія. Сапраўды, абедзве дзяўчыны трымаліся вельмі бадзёра, і практычна кожны, хто мог на секунду, хаця б на пару секунд пабачыць іх праз дзверы, нават калі тыя людзі, каго не ўпусцілі, былі ўражаныя тым, наколькі яны добра выглядаюць, наколькі яны добра трымаюцца, яны усміхаюцца, яны стараюцца захоўваць спакой і бадзёрасць духу і аптымізм. Гэта адразу адчуваецца. Момант такі, который я пабачыла найбольш эмацыйны, быў, калі у залю як сведка ўвайшоў Каця Андрэевай муж Ігар Ільяш. Каця адвярнулася, каб стрымаць слёзы, бо яны не бачыліся да гэтага вельмі даўно. І стрымаць слёзы ў гэты момант было цяжка не толькі Каці, але і іншым прысутным у зале. Ведаю, што Кацярына Андрэева таксама падчас судовага паседжання сёння парыравала са сведкамі, якія агучвалі самую розную інфармацыю, у тым ліку з прадстаўніком Менсктрансу. Што можна на гэты конт сказаць, якія гучалі довады ў судзе?
Сапраўды прадстаўніка Менск-трансу дапытвалі досыць доўга і досыць падрабязна, хаця ён агучыў суму урону, 11 тысяч беларускіх рублёў. Пры гэтым ён заўважыў, што ён займаецца больш арганізацыяй перавозак пасажыраў, чым падлікам эканамічнага боку перавозак. То бок, мне, напрыклад, я не юрыст, але мне не зусім зразумела, чаму тады ён агучваў гэты кошт агульны 11 тысяч рублёў. Абедзве дзяўчыны сказалі, што яны згодныя з выплатай гэтага, не штрафу, гэтага узмяшчэння Менск-трансу, хаця яны не прызнаюць свае віны, але яны згодныя на выплату Менск-трансу. З сведкам з гэтым больш парыраваў адвакат Каці Андрэевай. Досыць доўга яны абмяркоўвалі кампетэнцыі сведкі і тое, што не ўваходзіць у яго кампетэнцыі. Па выніку ён прызнаў, што не па ўсіх пытаннях ён можа адказаць. І нават і не змог сказаць, хто канкрэтна ў Менск-трансе можа адказаць на патрэбнае пытанне. На твой погляд, наколькі пераканаўча гучаў прамова дзяржаўнага абвінаваўцы наконт таго, што Каця ў сваім стрыме сваімі ацэнкамі заклікала да парушэння грамадскага парадку? Я адкажу прыкладна словамі Каці самой. Натуральна, не цытаты, але агульны сэнс быў такі, што яна сапраўды назвала удзельнікаў акцыі смелымі людзьмі, бо цяжка не назваць смелымі людзьмі тых, хто мірна стаіць і нічога не робіць такога агрэсіўнага ці не ўцякае, калі літаральна ў некалькіх метрах стаяць узброеныя сілавікі ў форме, без формы усялякія. Але, як сказала Каця, ніякая ацэнка не з'яўляецца заклікам да дзеянняў. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Марына Вашкевіч была з намі на сувязі, сяброўка падсуднай Кацярыны Андрэевай, якая сёння прысутнічала на гэтым судзе. Што ж, перапынак да 16 лютага. У выніку такое рашэнне сёння вынес суд Фрунзенскага раёну пасля некалькіх гадзінаў разглядання справы Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Падтрымаць дзеўчын прыйшлі шмат блізкіх, знаёмых і незнаёмых людзей. У залу пусцілі малую частку, астатнюю ўвесь час чакалі пад дзвярыма і ахвотна казалі словы падтрымкі. Актывістку Галіну пасля судовага паседжання затрымалі ў пад'ездзе свайго дома. Видеоматериалы, которые этот репортаж мы отказали. И сейчас идет допрос свидетелей. Первым свидетелем выступил господин, который живет в этом доме. Он захотел выехать, но не смог, и позвонил в милицию в этот момент и сказал, что видел людей, которые подозрительные. Машины с подозрительными людьми. Но его показания зафиксированы неправильно. Оказалось, что они записаны как то, что он пожаловался на большое скопление людей, но он на них не жаловался. Потом выступила дама, которая была в гостях в этот момент, когда Катерина вела там стрим. Она ухитрилась ничего не сказать. Но сейчас пришла хозяйка квартиры. Я понимаю, что после обеда свидетелем пойдет Игорь. То есть они сначала хотят допрашивать свидетелей, а уже потом смотреть это видео. Я же знаю Катю давно, Андреева. У меня Белсат частный трубер, и я с Катей на Крестина сидела. Не сидела, а там как раз суд был, день мы вместе провели. Тот день ее отпустили, мне 7 суток дали, ее отпустили. Она плакала тогда. С оператором она была, они ждали, там было суд долго, на доработку отправили. И она плакала. Это я запомнила. Поэтому поддержка нужна обязательно, письма писать им. И я знаю, что все будет хорошо. Все получится, все будет прекрасно. С девочкой из Белсата тоже была на Крестина вместе, поэтому с ней сюда тоже прихожу, как поддержка. Пришла для того, чтобы поддержать их немножко, чтобы они почувствовали поддержку. Потому что мне, как и им, надоело жить в этой лживой стране. И я считаю, что в этой стране будущего для наших детей, для наших внуков нет.
И мы должны исправить те ошибки, которые совершили в 90-х годах и позже. В 90-х годах мы голосовали, в 94-м за эту систему, а потом мы просто отвернулись от всего и своим равнодушием привели вот к этому всему, что сейчас есть. У беларускіх пратэстаў жаночы твар. Справа Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай наўрад ці каго пакінула абыякавым. Гэта не толькі пра журналістыку, гэта пра нас усіх. Вашай увазе пяшчотнае відэа, якое запісала беларуская культурніцкая супольнасць. У белорусских протестов женское лицо. Мы восхищаемся нашими журналистками, бесстрашными, профессиональными, прекрасными. С болью наблюдаем дикую охоту на них, которую ведет преступный террористический режим. И понимаем реальность больших тюремных сроков. Дорогие, молимся о вас, боремся за вас. Мы победим. Дорогие Дарья и Екатерина, мы все восхищаемся вашей смелостью и мужеством. Думаем о вас каждый день. Надеемся, что совсем скоро вы будете дома со своими семьями, а ваши места займут те, по чьей вине вы находитесь сейчас в неволе. Хочется сказать слова солидарности, поддержки и огромного уважения к хрупким, в основном молодым девушкам, которые не побоялись говорить правду. Девочки, самое главное – то, что совесть наша. Пусть будет чиста. Все остальное – делай, что должно, и пусть будет, что будет. Мне в моем состоянии ничего не остается, кроме как накануне этого судилища пожелать девушкам бодрости духа, послать большую порцию лучей добра, просьбу держаться и уверенность в том, что достаточно скоро они услышат звон рушащегося королевства кривых зеркал. Кацярына, Дар'я, вы сегодня не только у суде, не только за кратами. Вы разом з нами кожны день, ваши твары з нами кожны день, ваши словы и ваши голосы з нами кожны день. Таких, як вы, за кратами трымаць немагчыма. Мы чакаем вас на волі. Калі гісторыкі будуць апісваць сучасныя падзеі, напэўна, плошчы пераменаў адвядуць асаблівае месца. Тут, як сімвал пратэсту, упершыню гучна зайграла песня Віктара Цоя. Тут з'явіўся мурал смелым музыкам. Тут забілі Романа Бондаренко. І тут 15 лістапада затрымалі нашых калежанак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову. Ад пачатку і да сённяшняга дня гісторыя плошчы пераменаў у матэрыяле Насты Каханович. Гісторыя плошчы пераменаў пачынаецца 6 жніўня, калі Уладзіслаў Сакалоўскі і Кірыл Галанаў уключылі на дзяржаўным свяце культавую песню Цоя. Праз некалькі дзён невядомыя намалююць у адным з двароў выявы хлопцаў. І штовечар ля малюнка будуць збірацца мінчукі. Тут ладзіліся канцэрты, выступы і майстар-класы. І улады ўвесь час зафарбоўвалі мурал. Жыхары упарта аднаўлялі малюнак. Здравствуйте. Здравствуйте. Знаменитый двор, так называемый. На Червякова. Легендарный. Да. А у нас все на карандаше. Все в папочках. Акторы купалаўскага тэатру не пажартавалі. Жыхары ды і сам двор сапраўды пад пільным наглядам сілавікоў. Аднаго з самых актыўных абаронцаў муралу, Сцяпана Латыпова, затрымалі 15 верасня ў ягоным двары. На дзяржаўным тэлебачанні яго абвінавацілі ў тым, што нібыта хацеў атруціць сілавікоў. Афіцыйна мужчыну высунулі абвінавачанні паводле артыкулу 293 крымінальнага кодексу «Удзел у масавых беспарадках». За некалькі дзён да свайго затрымання Степан гэтак говорил про свой двор. Каждый раз, когда я видел этих смеющихся людей, визжащих от счастья детей, незнакомых туристов, которые приходили сфотографироваться на этом уже ставшем знаменитом месте, я испытывал такую волну счастья, я испытывал такую волну гордости, что я имею отношение к этому месту. Іншага жыхара дому Романа Бондаренко збілі до смерти. 11 лістапада ўвечары ён выйшаў у двор і зрабіў заўвагу
увагу невядомым, што зразалі вывешаныя жыхарамі бел-чырвона-белыя стужкі. Невядомыя збілі мужчыну і закінулі ў мікрааўтобус. На наступны дзень Роман Бондаренко памёр у рэанімацыі, не прыходзячы ў прытомнасць. Некалькі дзён людзі ішлі на плошчу пераменаў, каб ушанаваць памяць памерлага. 15 лістапада адбылася зачыстка мемарыялу. Спачатку сілавікі затрымалі людзей звонку, а потым рушылі па кватэрах навакольных дамоў. Кастусь быў адным з тых, каму пашчасціла схавацца ў кватэры аднаго з жыхароў. Там іх было 10 чалавек. Мы назіралі просто звонку, як ходзіць па іншым дамах і выводзіць адтуль людзей. Вось. Мы гэты момант неяк так пачакалі. Конечно, вядома, мы сидзелі ў цемры, каб просто як бяспека дадатковая, каб не свяціцца, што мы ёсць. У кватэры, адкуль вялі сваю трансляцыю нашай журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, выламалі дзверы. Дзяўчат затрымалі і адвезлі ў РУУС. Хлопец, які быў разам з журналісткамі ў аддзеле міліцыі, узгадывае, што яны паводзіліся спакойна. Сотрудники милиции с ними обращались так, более вежливо, даже как-то так... Хотя по-дружески, фамильярно, но было видно, что им это не очень приятно. И Катя, допустим, так, в такой очень манере, я не знаю, как это выразиться, то есть отшила милиционера одного. Вот. Ну и, в общем, какого-то дружественного диалога с ними не получилось. Плошча пераменаў шмат перажыла. Адзін збіты і, прынамсі, 5 палітычных вязняў, затрыманых у выніку падзеяў у гэтым двары. Гэтак з вышыні цяпер выглядае культавы Менскі двор. Ён дагэтуль застаецца пад пільным наглядам сілавікоў. Штодзень унізе дзяжурыць міліцыя. Цяпер тут ні стужак, ні графіці. Прынамсі, пакуль. Наста Каханович, Белсат. Пра затрыманне нашых журналістак, іх зняволенне, а таксама судовую расправу над імі з дырэктаркай Белсату Агнешкай Рамашэўскай-Гузы паразмаўляла Ольга Старасціна. Цягам усяго існавання Белсат зазнаваў сталы ціск з боку ўладаў, але ўпершыню нашых корэспандэнтак судзяць па крымінальным артыкуле. Пра беспрэцэдэнтны ціск з боку ўладаў мы паразмаўляем з дырэктарам тэлеканалу Агнешкай Рамашэўскай-Гузы. Спадарня дырэктар, мы ўсе цудоўна ўсведамляем, што ўлады з вялікім задавальненнем кінулі б за краты ўвогуле ўсіх белсатаўцаў. Але найбольшае выпрабаванне выпала на лёс нашых журналістак, маладых дзяўчат Дар'і Чульцовай і Каці Андрэевай. Як вы мяркуеце, чаму менавіта яны зазналі гэты найбольшы пераслед? Па-першае, цяпер шматмесячнае зняволенне, а цяпер яшчэ і крымінальная справа. Я думаю, что террор кіруецца сваім законам, бо часам рашэнні наўмысна прымаюцца так, каб не до конца можна было зразумець, навошта іх прынялі. Тут гаворка пра тое, каб людзі баяліся ў шырокім сэнсе, не толькі ведалі, каго могуць пакараць, а каб баяўся кожны. Каця Андрэева была тварам нашага тэлебачання, ды і вельмі вядомай асобай, праз гэта ўдарылі па ёй. А падашы, каб кожны ведаў, кожны аператар, кожны малады журналіст, які прыйдзе на працу, што гэта можа кепска для яго скончыцца. Гэта праява тэрору ў дачыненні незалежных медыяў. А што ў цяперашняй сітуацыі можам зрабіць мы, журналісты і беларускае грамадства? Ці можам мы паўплываць на ўлады? Nacisk można wywierać, to znaczy... Ціск можна ствараць, і гэта ціск перадусім праяўленне салідарнасці ды інфармавання. Максімальнае разгалашэнне гэтай справы. Чалавек, які гіне ў машыне небяспекі, у машыне КДБ, чалавек страчаны. А чалавек, які не загінуў, гэта ўжо нейкая перамога. Я думаю, што гэта можна рабіць, і мы вельмі стараемся так рабіць. Журналіст за кратамі, які ўвесь час бачны, гэта азначае, што тыя захады не прынеслі эфекту да канца. Тут гаворка пра тое, каб ён знік, каб яго не было. Галоўнае перашкодзяць працы медыа. І калі гэта не ўдасца, то ўся справа была безвыніковая і няўдалая. Будуць максімальна застрашваць і могуць нашым журналісткам даць па выніках суда рэальны тэрмін 3 гады турэмнага зняволення. І калі гэта адбудзецца, што мы зробім у гэтай сітуацыі? No, obawiam się, że moja odpowiedź jest tutaj bardzo... Баюся, мой адказ будзе смутны. Нічога мы не можам зрабіць. Рашэнне ў руках уладаў. Я не думаю, што дзяўчыны атрымаюць максімальныя прысуды, але незалежна ад пастановы ёсць яшчэ 2 магчымасці. Можа аказацца, што Лукашенко не дачакаецца гэтага прысуда, або дзяўчын могуць выпусціць раней з вялікай колькасці прычынаў. Калі для майго бацькі пракурор патрабаваў 8 гадоў турмы, падчас працэсу бацька казаў, што жаданне спадара пракурора вельмі нерэалістычнае, бо тая сістэма столькі не вытрымае. І меў рацыю.
усё як аказалася, хаця нямала хто тады думаў, што ён так сабе нешта казаў, але так было. Польскае грамадства прайшло тое, што мы цяпер праходзім некалькі дзесяцігоддзяў таму назад. Прайшло, але сваім крыўдзіцелям не даравала. Не даравала ні суддзям вось гэтых выракаў, не даравала сілавікам, чыноўнікам, палітыкам. Скажыце, калі ласка, як яны былі пакараныя, калі змянілася сістэма, і якое значэнне ва ўсім гэтым мела люстрацыя? Co tu jest moim zdaniem najważniejsze? Што тут, па-мойму, самае галоўнае, з чаго ўсё вынікае? Тая сістэма, аднак, змянілася. Пры ўсім тым, што мы бачым, і нягледзячы на тое, што нейкія элементы засталіся. Але гэта не было проста. Самае важнае, практычна цалкам змяніліся медыі. Гэта не было проста і цягнулася некалькі гадоў. Былі і большыя праблемы, якія будуць і ў Беларусі. Не сумняюся, што гэта суддзі. Каб мець магчымасць выдаваць справядлівыя выракі бандытам, якія ў гэтыя хвіліны вар'яцеюць на вуліцы. Гэта бандыты, трэба казаць адкрыта. Яны выконваюць злачынныя загады. Павінны быць суддзі. Суддзя будзе незалежна, пры тым, што раней падымаў тэлефон і атрымліваў інфармацыю, які вырак мусіць выдаць. Гэта міф. У нас у Польшчы была гаворка, што суддзі самі ачысцяцца. Не ачысціліся. І гэта праблема цягнецца да сёння. Хоць большасць тагачасных суддзяў ужо на пенсіі. Але такім чынам сістэма нібы адкрываецца, і вось гэта будзе праблемай у Беларусі. Першая рэч асноўная. Трэба збіраць звесткі пра гэтых суддзяў. Мусіць быць асабістая адказнасць гэтых людзей. Спадарня дырэктар, дзякую вам вялікі за гэтую размову, за падтрымку, якую вы нам аказваеце тэлеканалу, усяму Белсат, нашым журналістам канкрэтна, ну і за вось гэтую інфармацыю, за гэтыя парады, якія вы нам далі. Дзякуй. Палітычныя падзеі Беларусі закранулі не адзіная беларуская медыя. Вобшукі, затрыманні, допыты, пераследы, адміністратыўныя і крымінальныя справы. Сёння ўся незалежная журналісцкая супольнасць паўстала разам. Разам супраць гвалту з боку дзяржавы, разам за свабоду слова, разам, каб падтрымаць нашых каляжанак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову. Вельмі кранальныя словы салідарнасці з дзяўчынамі ад прадстаўнікоў іншых беларускіх медыа вашай увазе. В первую очередь мне бы хотелось сказать спасибо Кате и Даше за их преданность профессии, потому что, несмотря на репрессии, несмотря на наверняка страх, они делали свою работу, делали важную работу, и именно из-за этого оказались там, где они сейчас. Дзяўчаты, гэтае ганебнае цемарашальства скончыцца. Добро и праўда перамогуць, а ў турме будуць сидзець сапраўдныя злодзеі, а не вы. Ганарымся вами. Абдымаю. Катя і Даша, мне здаецца, што ў вашых асобах судзяць усю беларускую незалежную журналістыку, і суд над вами – гэта суд за права працаваць, суд за права асвятляць падзеі, суд за права журналістаў быць у цэнтры падзеяў. Я думаю, што гэта будзе паказальнае судзілішча, мэты якога запалохаць журналістаў. Але ў тых, хто сёння зараз прыкрываецца імем закона, нічога не атрымаецца. Таму што ні Кацярына, ні Дар'я, ні вы, ні я, ні іншыя нашы калегі, мне здаецца, ўжо не баяцца. І чым мацней ціск на нас, тым мацней адваротны эфект. Мы працавалі, працуем і будзем працаваць згодна са стандартамі нашай профессии, як бы это кому не заминало. В принципе, журналистика – это не самая выгодная тема, которая есть в Беларуси, поэтому в нее идут люди идейные, вдохновенные и творческие. И хотя бы из этого я могу уже им респектовать. И, понятное дело, поддерживать их, потому что они несправедливо страдают. Я очень надеюсь, что все будет хорошо, и желаю им сил. Дар'я і Кацярына, вы сапраўдныя гераіні, выдатныя журналісткі, і наперадзе вас чакае яшчэ мноства прэмій, прызнання і, самае галоўнае, шмат крутых падзеяў, пра якія вы абавязкова распавядзеце. Мы ўсе верым, што праўда пераможа, і вы будзеце на волі. Пачынайце пісаць кнігу пра тое, што адбываецца з усімі намі, і яна абавязкова стане сусветным бестселерам. Усё жыццё 23-гадовая Дар'я Чульцова ішла ў журналістыку, а цяпер за яе пакутуе. З намі на сувязі маці Дар'і, спадарня Наталья. Вітаю вас. Здравствуйте. Спадарня Наталья, сёння ўпершыню пасля 3 месяцаў вы пабачылі сваю дачку. Какие пачуцці ў гэты момент вы адчулі? Я сразу, когда увидела Дашу, мне сразу было так легко и хорошо, что я ее увидела, я так обрадовалась. Она заплакала, и мне стало, не знаю, даже, наверное, легче от того, что она жива, здорова. Ну, я была очень рада ее видеть. Ці вам удалося, магчыма, з ёй крышачку паразмаўляць альбо перакінуцца хаця б пару словам?
Нет, ни одного слова, только через адвоката мы общались. Я могла что-то сказать адвокату, а он мог только ей передать. Потому что даже если начинаешь жестикулировать, они запрещали нам общение. Цэлы дзень сёння разглядалі справу Дашы і Каці. Якія вашы ўражанні ад гэтага судзілішча? Ну, действительно, это было судилище. Когда выступали свидетели, даже было такое ощущение, как будто ты находишься в цирке. Потому что задавались такие странные вопросы и были такие странные ответы, что мы все пожимали плечами и только пересматривались между собой и улыбались, потому что ответы были очень странные, и непонятно было, к чему они вообще подводят и к чему они ведут. Как бы я не понимала, что они хотят этим сказать, что девочки выходили на дорогу и перекрывали автобусом движение, хотя они туда вообще не выходили никак. Только пообщались немножко с людьми, которые были на площади, и опять же поднялись в квартиру и находились все время в квартире. Но все время подводили к тому, что вот именно они делали то, что они хотят им приписать. На ваш погляд, ці нейкім чынам ввогуле нейкія довады з боку дзяржаўнага абвінавачання мелі нейкую логіку? Ці, на ваш погляд, гэта цалкам была такая наспех сфабрыкаваная справа з абвінавачальным такім вось рэзанансным указаннем на тое, што дзяўчыны сапраўды нанеслі вялікую шкоду Менск-трансу, што яны сапраўды нібыта заклікалі кагосьці на акцыі пратэсту. Як вы гэта ўспрынялі? Ну, я воспринимала, я же сказала, что это вот она спрашивала у свидетелей, обвинитель, спрашивала то, что именно хотела услышать. Что девочки выходили и что-то, какие-то лозунги кричали или выходили на дорогу, чтобы остановить транспорт этот. Ну, спрашивали у свидетеля, который не мог, когда адвокаты спрашивали у свидетеля, он не мог дать нормального ответа. И все время ходили по кругу. Адвокат спрашивает, он ему отвечает. Адвокат ему объясняет, что не можем найти никакого ответа. Он все равно ссылался на какой-то там документ, что вот я ничего не считаю, а не подсчитываю, а там кто-то финансисты какие-то что-то там считают, какой убыток был нанесен Минск-транспорту, а я вот только отвечаю за то, что вот у меня есть документы, вот я на это ссылаюсь. Никаких внятных пояснений он не мог дать адвокату. Спадарня Наталья, вялікая колькасць сёння незалежных журналістаў прыйшлі, каб падтрымаць вашу дачку, а таксама Кацярыну Андрэеву. Пра што гэта сведчыць, на ваш погляд? Што вы для сябе вынеслі, калі пабачылі вось такую солідарнасць? Ну, во-первых, когда пришли коллеги Дашины, они меня встретили очень тепло, и даже мы обнялись с некоторыми. Они меня поддерживали, и мне было это очень приятно, потому что мне нужно было входить в суд, и они меня настраивали на то, чтобы я держалась, не выдавала своего плохого настроения, чтобы я могла поддержать свою дочь. Но мне было это очень приятно, когда меня поддерживали. Спадарня Наталья, ведаю, што вельмі доўгі час вы адгаворвалі Дар'ю паступаць на журфак, увогуле займацца журналістыкай. Сёння, калі вы пабачылі вось сваю дачку у судзе, на гэтым судзілішчы, калі пабачылі такую салідарнасць, ці у вас нешта змянілася, ці, магчыма, у вас ужо нешта змянілася і стаўленне да Дашы, да яе, скажем так, жаданне займацца журналістыкай крыху перайначылася? Да, я очень горжусь своей девочкой, потому что это, конечно, такая профессия неблагодарная. Я ей просто всегда объясняла, что очень тяжело работать в такой
стране, как наша, потому что у нас очень плохо работает. Я это понимала всегда, поэтому я ее всегда отговаривала, потому что, ну, это нужно, конечно, смелость. Я не такая смелая, как она. Но она все равно захотела идти в журналистику, поэтому сейчас, когда я увидела и послушала, что говорила Катя на суде, это было очень красиво. Мы сидели все как под гипнозом. И я считаю, что журналистика все-таки это там работают очень умные, очень, как это называется, смелые люди. Поэтому я очень горжусь своим ребенком. Ну вось галоўны рэдактар і еўрапейскага раду для Беларусі Павел Свярдлоў сказаў, што у асобе Каці і Дашы судзяць усю незалежную журналістыку, усіх незалежных журналістаў Беларусі. Ці вы згодныя з такім меркаваннем? Да, я считаю, что это судилище показательное. Я уже об этом говорила, что это будет просто показательное для всех журналистов, чтобы знали свое место и не лезли туда, куда не нужно. Спадарня Наталья, дзякуй вам вялікі за вашу дачку і за тое, што сёння вы з намі, а мы будзем з вами таксама, і словы падтрымкі ад усяго Белсату. Дзякуй вялікі, спадарня Наталья, дачка Дар'і Чульцовай была з намі на відэасувязі з Магілёў. Ну что ж, я буду шчаслівая, незалежна ад прысуду, бо сумленне маё чыстае, казаць праўду лёгка і прыемна. Такімі словамі скончыла заяву журналістка Кацярына Андрэева напярэдадні свайго судовага працэсу. Наша зорка, журналістыка ў трэцім пакаленні. Якой яна ёсць у прафесіі, жыцці, ў матэрыяле, Галіны Абакунчык. Ігор Ільяш – журналіст і муж Кацярыны Андрэевай. Чакае жонку з турмы ўжо 3 месяцы. Напярэдадні суда яна перадала тэкст заявы, у якой пазначыла сваё журналісцкае і жыццёвае крэда. Казаць праўду лёгка і прыемна. Гэты пераслед незаконны Цемрашалінскі не зламаў яе, не прымусіў яе адмовіцца ад сваіх прынцыпаў і не зламаў яе жыццё, бо яна ўсё роўна будзе шчаслівая, як яна кажа, а вось шкадаваць трэба тых людзей, якія страцілі сваё сумленне і якія удзельнічаюць у гэтым злачынстве, пераследуюць невінаватых людзей. Кацярыну Андрэеву затрымалі разам з каляжанкай Дар'яй Чульцовай 15 лістапада ў доме двара пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі ды знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюх звінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Напярэдадні суда кіраўніцтва Белсату выступіла з адмысловай заявай. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Рамана Бандарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Пераможцу відаць на старце. Гэтая прымаўка як найбольш пасуе Кацярыне Андрэевай. Журналістка заявіла пра сваю здольнасць да пісьмовай творчасці яшчэ ў раннім дзяцінстве. В 4 года она научилась писать, и удивительно, что такой маленький ребенок совсем начинает вот свой стих с такими словами: «Родной страны мне не забыть, родной страны мне не забыть, где дочку надо будет мне родить» и так далее. За ўдзел і перамогі ў творчых конкурсах у доме застаюцца шматлікія ўзнагароды, а таксама першыя газетныя публікацыі. Кацярына Андрэева сталася журналісткай у 3-м пакаленні. Прабабуля з прадзядулем і дзядуля Кацярыны таксама былі журналістамі. Адчуваю за наше журналісцкае пакаленне нейкі сорам, што мы не дамагліся таго сваім удзелам, каб у нас у краіне нешта змянілася па-сапраўднаму. Вось. І у нас залей такога больш выбара няма, як не стаць роўнымі, Каць.
У свои 27 годов Катерина Андреева разом с мужем Игорем Ильяшом стала авторкой книги «Белорусский Донбасс». Первое доследование про удел белорусов у российско-украинской войне. Правооборончая супольность признала ее журналисткой года, а Белсат назвал телевизийной особой года. Журналистку ведаюць и любят глядачи, а так само сукамерницы, з якими Катерина отбывала административное зняволенне. Мы з ёй там былі знаёмы толькі там колькі зусім часу там мало прайшло, і она патэлефанавала, як ты, як справы, пыталася пра працу маю, у меня там праблема была, можа табе з чымсьці дапамагчы. Так, і на дзень народзіны ў яе такая: я скасавала ўсе свае сустрэчы, я толькі вас, дзяўчыны, запросила. Она нам очень тогда помогла тоже и морально, вот в этом плане, и потом мы тоже много раз встречались. Так получилось, что мы за вот эти буквально пару дней мы пробыли вместе, мы очень сдружились. Вот. Ну и после того, как вышли, мы тоже как могли встречались и поддерживали друг друга. Паводле крымінальнай справы Катерина Андреева і Дар'я Чульцова, выконваючы працу журналістаў, перашкодзілі працы грамадскага транспарту. Нібыта былі спынены 19 маршрутаў аўтобусаў, тралейбусаў і трамваяў. Частка першая артыкулу 342 крымінальнага кодексу, паводле якога пераследуюць журналістак, прадугледжвае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Не робім ніякіх прагнозаў, бо відавочны характар справы. Што калі б гэта было пытанне выключна права, законнасці, то не было б в прынцыпе гэтага суду. То калі б нават нейкі следчы і прыдумаў распачаць такую справу, то яго просто звольнілі б як мінімум пасля гэтага, як чалавека, які не адпавядае прафесійным стандартам. Вось. А тое, што справа дайшла до суда, тое, што амаль 3 месяца Каця і Даша знаходзяцца за кратамі, гэта сведчыць пра тое, што, конечно, справа мае палітычны характар. Беларуская асацыяцыя журналістаў звярнулася да міжнароднай супольнасці з просьбаю аб салідарнасці і падтрыманні зняволеных журналістак. Ветэраны беларускай журналістыкі ды рэдактары незалежных медыяў выступілі з заявай спыніць тупую сілу беззаконня. А брытанская праваабарончая арганізацыя «За свабоду СМІ» артыкул 19 выступіла з заклікам спыніць пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Журналістаў закрываюць за тое, што яны выконвалі сваю працу. А між іншым, журналісцкая праца ёсць не толькі свабода выказвання, не толькі фундаментальнае права, а гэта яшчэ і паказальнік сітуацыі з правамі чалавека наогул. І калі журналістаў за гэта забіраюць, значыць, гэта паказвае, якая ступень абароны правоў чалавека ў краіне цяпер. Акрамя Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, паводле крымінальнага пераследу ў зняволенні застаюцца яшчэ 7 незалежных журналістаў. Ужо зараз з намі на сувязі журналіст-публіцыст, муж Кацярыны Андрэевай, Ігор Ільяш. Добрый вечар. Вітаю. Ігор, які ўражанні ад пераважна другой палове сённяшняга паседжання, на якім ты прысутнічаў, ну і выступаў непасрэдна, як сведка? Ну, в прынцыпе, мы калі казаць пра змест сённяшняга судовага паседжання, то в прынцыпе можна сказаць, што мы пабачылі тое, што і планавалася пабачыць, тое, што мы і чакалі пабачыць. Бо ніякіх доказаў супраць Кацярыны і Дары проста не існуе. І сёння мы, атрымліваецца, у судзе выступілі ўсе сведкі, якія на гэты момант былі заяўлены. І ніхто з іх, яны распавядалі ў судзе пра ўсё, што заўгодна, але не пра тое, што мае непасрэднае дачыненне да абвінавачання супраць Каці і Дашы. То бок прадстаўнік Мінтранса кажа, што спыніўся дарожны рух, спыніўся рух грамадскага транспарту, але праз што ён спыніўся, якое дачыненне да гэтага маюць Даша і Каця, ён не ведае проста. Там ёсць сведка, які першы выступаў, які, ну, в прынцыпе, пазіцыянуецца як сведка абвінавачання, гэта жыхар плошчы Пераменаў, прыхільнік Лукашэнка, які вось пабачыў акцыю пратэста на плошчы Пераменаў і патэлефанаваў нават у міліцыю, казаў, што вось несанкцыянаванае нейкае мерапрыемства, але і ён нічога пра Кацю і Дашу не ведае, ён іх не бачыў, ён іх не чуў, ён ніяк не звязваў тыя падзеі, якія адбываліся на плошчы Пераменаў з дзейнасцю Каці і з Дашы, з іх стрымам. То бок абсалютна ніякіх доказаў, ўсё пабудаванае на галаслоўных сцвярджэннях бока абвінавачання, следства,
і фактычна мы можам наўпрост казаць пра тое, што улады нават не хаваюць, што пераследуюць Кацю і Дашу за іх менавіта прафесійную дзейнасць. У абвінаваўчым акце, у гэтым абвінаваўчым заключэнні нават ёсць такія просто абсурдныя відавочна фармулёўкі, што яны здзяйснялі гэтае нібыта злачынства пры дапамозе камізэлькі прэса, пры дапамозе штаціва, відэакамеры. То бок гэта ніяк не хаваецца. Ім наўпрост умяняецца ў міну тое, што яны выконвалі сумленна свае прафесійныя абавязкі. Асаблівую цікавасць выклікала ў суддзі, напрыклад, ці ёсць у Белсата акрэдытацыя, ці маюць журналісты права ўвогуле кагосьці заклікаць на нейкія масавыя мерапрыемствы. Распавядзі, калі ласка, падрабязней, што так цікавіла і чаму ў гэтым рэчышчы пайшла размова? Тут, да, вельмі цікава і вельмі дзіўнае пытанне задавала, прынамсі, мне прадстаўнік пракуратуры, бо тое, што яна, тыя пытанні, з якія яна мне задавала, гэта было звязана з нейкай, рутиннай журналісцкай дзейнасцю. То бок там яна высветляла, каму належыць камізэлька прэса, ці гэта яна Каці асабіста належыць, ці гэта маёмасць тэлеканала, напрыклад, як рэдакцыйныя заданні агучваюцца, ці гэта па нейкім па папяровым варыянце гэты загад, ці гэта на словах толькі. То бок нейкія рэчы, якія звязаны выключна з унутраным рэдакцыйным працэсам, які проста па-дзікунскі гэта выглядае, калі такія пытанні разглядаюцца ў судзе. І так, у тым ліку пытанні былі ад суддзі і ад прадстаўніка пракуратуры наконт таго, ці маюць Белсат акрэдытацыю, і ці разумеюць, што праца без акрэдытацыі гэта парушэнне заканадаўства. Па-першае, і Каця казала у сваім выступе, што Белсату фактычна тое, што не даюць акрэдытацыю Белсата, не гледзячы на тое, што Белсат звяртаўся з просьбай даць акрэдытацыю у МЗС Беларусі, тое, што беспадстаўна і без всякіх тлумачэнняў не даюць акрэдытацыю, гэта, безумоўна, акт дзяржаўнай цэнзуры, гэта, безумоўна, абмежаванне правоў беларусаў і яе, у тым ліку, на яе права на працу. І плюс, на што я звярнуў у сваіх паказаннях увагу, на тое, што нават пры тым, што окей, у нас няма акрэдытацыі, па-першае, гэта вельмі спрэчны юрыдычны момант, ці можна кваліфікаваць, у прынцыпе, адсутнасць акрэдытацыі як такой, як правапарушэнне, напрыклад. А па-другое, нават калі улічваць гэтую рэпрэсіўную, насамрэч, правапрымяняльную практыку, калі нашых калегаў прыцягваюць да адказнасці па адміністратыўным кодексе артыкул 22.9, парушэнне заканадаўства аб СМІ на той падставе, што яны не маюць акрэдытацыі. Нават калі і лічыць, што сапраўды гэта так выкарыстоўваецца ў Беларусі і сапраўды гэта законна, нават калі гэта улічыць, хаця гэта відавочная рэпрэсіўная практыка, то ўсё роўна гаворка ідзе толькі пра парушэнне адміністратыўнага кодекса і максімальнае пакаранне там 50 базавых велічыняў. І менавіта ў гэтым ключы, калі разумець гэта, то гэта здзіўляе все гэтыя пытанні і абмеркаванне таго, ці мела Каця і Даша акрэдытацыю. Якое гэта мае значэнне? Калі іх хочуць абвінаваціць тым, што яны парушылі закон о СМІ і працавалі без акрэдытацыі, окей, дайце ім штраф па 50 базавых велічыняў і адпусціце. Праца без акрэдытацыі не з'яўляецца крымінальным злачынствам нават па лукашэнкаўскім законах. Таму тое, што суд, прокурор на гэта звяртаў увагу, гэта зноў жа дэманструе абсурднасць працэсу. Яны звяртаюць увагу на нейкія рэчы, якія не маюць ніякага дачынення да тых абвінавачванняў, якія выстаўлены Кацяй і Дашай. Адным словам, проста паказальны працэс, судзілішча. Дзякуй вялікі, Ігар, за гэтыя падрабязнасці. Калі ласка, трымайся, усе словы падтрымкі ад усяго Белсату. Твоей сям'і Ігар Ільяш, журналіст, публіцыст і муж Кацярыны Андрэевай, быў з намі на відэасувязі. Белсат жыў, жыве і будзе жыць. Колькі рэпрэсій, ганенняў з боку ўладаў Беларусі перажыў Белсат. Мо сотні
Это наўпрост няспынная справа. Нянавісць улады да нашага тэлеканалу абрынулася новай хваляй, бо нашыя каляжанкі казалі праўду. А мы не стомімся казаць іх імёны. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Нягледзячы на адлегласць, нягледзячы на ўсе цяжкасці, мы робім усё, што можам. І не спынімся, бо за намі перамога. Вітаем гледачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе цяпер дзясяткі тысяч людзей ідуць у бок палацу Незалежнасці. Дождь идет, бумажка размокла, и он пытается, короче, эту повестку оторвать, она не рвется. Он такой: ох, этот дождь. Я такая стою. Просто начинаю, я улыбалась, ну, просто очень сильно хотелось засмеяться, если честно. Вот, ну, короче, он оторвал, и все, я пошла дальше по своим делам. Дорогие Катя и Даша, я шчыра ганаруся тым, што працую ў адной рэдакцыі з такімі прафесіяналамі, з такімі мужнымі дзяўчынамі, як вы. Я абсалютна перакананы, што ўся ваша справа да першай, да апошняй літары сфабрыкаваная, але маю надзею на тое, што камусьці хопіць розуму не раздуваць гэтую пустую справу да памераў, не ведаю, сусвету і рабіць гэта такую фатальную памылку. Таму вельмі спадзяюся, што неўзабаве вы ўжо будзеце на свабодзе, мы зможам з вами пабачыцца і адсвяткаваць гэта. Жыве Беларусь! Даша і Катя, я аптыміст, я веру, што мы пабачымся ўсе разам неўзабаве, збярэмся рэдакцыяй, збярэмся нашай камандай. Вашых матэрыялаў чакае глядач, вашых матэрыялаў чакае рэдакцыя, таму да сустрэчы. Як вядома, самы цёмны час перад світаннем. Няма нічога мацнейшага за праўду. І таму, колькі б не пыжыліся ўсе гэтыя прыслугачы цемры, іх усіх чакае адно ганебны скон. Ну а вас чакае свабода, вашыя блізкія і вся Беларусь. Трымайцеся, мы ўсе разам з вами. Спадзяюся, што ў хуткім часе мы пабачымся, абдымемся і забудзем пра гэтыя страшныя часы. Дзякуй вам вялікі за вашу працу. Жыве Беларусь! Катя і Даша, ведаеце, вы прыклад для ўсіх нас, для ўсіх журналістаў. І тыя, хто цяпер чыніць беспредел над вамі і ўвогуле над усім нашым беларускім народам, не вартыя і пальца на вашай руцэ. І Катя, ведаеш, я вельмі чакаю то, што мы разам з табой ужо ў хуткім часе правядзем самы маднейшы стрым з дома ўраду, з даху дома ўраду, калі там будуць уздымаць бел-чырвона-белы сцяг. Цяпер кожны з нас штодня робіць выбар паміж лёгкім і правільным. Катя і Даша зрабілі правільны выбар. Яны здабывалі праўдзівую інфармацыю для ўсіх нас і за гэта апынуліся за кратамі. Высокі суд, а які выбар зробіце вы? Як казала Катя, казаць праўду лёгка. І мы далей будзем казаць праўду. Чаго б гэта не каштавала. Белсат ніколі не спыніцца. Мы заўсёды будзем казаць праўду для нашых гледачоў. І вельмі спадзяюся, што вельмі хутка мы прывітаем вас на волі. Амаль 3 месяцы наши журналісткі застаюцца за кратамі гаспадарства, бо працавалі дзеля распаўсюду свабоднай незалежнай інфармацыі. Але незалежная інфармацыя з'яўляецца штодня ў нашым эфіры. Дзяўчыны ўжо перамаглі, а Белсат жыў, жыве і будзе жыць. Мы ўсе разам пераможам. Уже зараз у нашай студыі нашыя журналісты Александр Баразенко і Михаил Аршынскі, аператары, якія працавалі з нашымі калежанкамі. Добрый вечар. Добрый вечар. Михаил, якія ўражанні ў цябе ад сённяшняга працэсу? Вот з Алесем ужо з раніцай размаўлялі на гэты конт, напэўна, сачыў, бачыў, што можаш сказаць? Мне вельмі цяжка, бо Дар'я не проста там моя калежанка нейкая, да? Я з Дар'яй дуже давно знаёмы. Ну, гэта як фактычна як чалец сям'і, бо я знаёмы з яе маці і сям'ёй. Вось, вельмі цяжка. Ну, нібыта такое адчуванне, што камень унутры. Суд гэта фарс. Я лічу, што я не ведаю, навошта яны цякнуць. Яны маглі проста вырак вынесці і ўсё. І я не ведаю, навошта вось гэта ўсё, бо ўсе мы ведаем, што гэтаму рэжыму трэба закладнікі, і яны атрымаюць іх. Магчыма, яны перанеслі гэты вырак для таго, каб просто справа не выглядала такой смешнай, бо што здабылі сёння нашы дзяўчынкі, это
поўную перавагу маральную. Вось, магчыма, поэтому, каб гэта не выглядала зусім смешна. Ну, вось гэтыя 3 месяцы мы весь час узгадваем і нагадваем усім гледачам, калегам нашым, што ўжо 3 месяцы амаль яны знаходзяцца за кратамі. Алесь, ведаю, што доўгі час ты працаваў з Кацярынай Андрэевай. Як часта ты ўзгадваў вашу працу апошнімі днямі і, канешне, сёння, якія ў цябе былі пачуцці? Ну, вось сённяшняя ноч перад судом, і, канешне, калі я сёння пабачыў гэтыя кадры, як дзяўчынкі там за кратамі, безумоўна, вельмі цяжка, безумоўна, там усе гэтыя стрымы праносяцца ў галаве. Галоўная думка, чаму менавіта вось на гэтым я не змог працаваць, то бок, ну, трошкі такое ёсць яшчэ і тое, што сябе карыш, таму што дзяўчынкі там зараз, безумоўна, не мусяць быць, і вельмі цяжка, вельмі непрыемна глядзець на гэты цырк, на тое, як бы спрабуюць проста усіх нас там паказаць нам нашае месца, да, то бок ёсць у расійскай мове такое слово беспредел, ну, то бок яно, як па мне, ідэальна падыходзіць, бо беларускае бязмежжа, яно нават не можа проста адлюстраваць всю тую жесть, якая зараз адбываецца. Так, ўсё ж такі, вялікая салідарнасць, вялікая колькасць сёння журналістаў незалежных прыйшлі падтрымаць, і людзі, якія ведаюць і цэняць Дар'ю Чульцову, Кацярыну Андрэеву, жадаюць усяго цёплага і добрага, усяго, што ў сэрцы. За сумленную працу, за стойкасць, мужнасць беларусы выказваюць гэтыя словы падтрымкі, і у Пінску, і ў Менску. Давайте паслухаем гэтыя словы, потым вернемся ў студыю і працягнем нашу размову. Если бы я их встретил, я бы им сказал, что они большие молодцы, что не боятся нести правду. А перед судом непосредственно хочу им пожелать, первое, свободы, второе, мужества и, ну, чтобы не боялись. Я вообще, конечно, очень возмущена. Люди выполняют свой профессиональный долг. Они преподносят и доносят до нас, простых людей, всю объективную информацию, что происходит сейчас у нас в стране. Нет слов просто от того, что сейчас происходит. А девочкам силы вам, мужества, уверенности, надежды. Все будет хорошо. Они замечательные, сильные, смелые женщины, лучшие представители молодежи, что поблагодарить их за то, что они несут правду и не боятся говорить открыто. Во-первых, поблагодарил бы за работу, за то, как они самоотданно отдаются ей. Ну и пожелать, конечно же, терпения, силы, мужества, ну и хороших новостей для них, для нас. Чтобы для них это все закончилось быстро и хорошо. Надеюсь, за их работу им ничего не будет. Все-таки они работали, они исполняли свой долг. А они мужественные девушки. Вот. Хотела бы им сказать слова благодарности за то, что они, несмотря на все трудности и опасности, вот они рискуют собой, своими интересами и несут информацию в массы. Девчонки молодцы, они настоящие патриоты. Ими гордится вся наша молодежь, столько храбрости иметь, упорства. А что бы я им пожелала? Просто оставаться честными людьми. Я очень сильно ими горжусь, столько смелости у них, выполняют свою работу, несмотря ни на что. И пожелала бы я им, наверное, сил, терпения и просто удачи. Держитесь, все будет хорошо. Мы за вас, не знаю, держим кулачки. Единственное, что можем пока что сделать, все у вас будет хорошо. Всех выпустят, а кого надо посадят, не переживайте. Удачи. Пусть держатся. Вот. Всего теплого и хорошего. Что в сердце, всего им желаю. Вы держитесь, потому что действительно народ с вами. Да, многие боятся, но мы правда с вами. И очень жаль, что все так складывается в нашей стране. Спасибо вам за все. Я пожелал бы, знаете, что справедливости, чтобы все было по справедливости. Сёння падчас стрыму мы казалі пра тое, што Каця такі універсальны журналіст, працуе і ў расследаванні, і ў навіннай журналістыкі, і ў публіцыстыцы. Даша таксама пачала з журналістыцы, альбо пазней нешта адбылося, і яна перайшла ў аператарства. Гэта, Михаил, ты нейкім чынам так на яе паўплываў? Ну, у меня принциповая позиция, что журналист повинен быть универсальный. Так и мне, например, называют оператор, хоть я и не оператор, и не позиционную себе так. И то бок журналист повинен уметь монтовать, да, писать текст, да, на пытанки
быць з аднаго боку камеры і з другога. Вось. Таму і прынцыпова такая пазіцыя была ў тым, што каб навучаць Дар'ю, каб яна разумела ўсе творчыя працэсы. І я лічу, што я са сваёй працай справіўся, і яна вельмі добра паказала тое, што тут яна у Магілёве яна працавала в адным накірунку, а потым у Менску ўжо лёгка вельмі змагла заняцца і іншай працай. Опять же, кажам пра тое, што калі журналіст і аператар працуюць у парах, адзін у аднаго чымсьці штосьці падглядае, чагосьці можна навучыцца. Ці было такое у вас, Алесь, з Кацяй, адзін у аднаго чагосьці навучыліся? Я не ведаю, мне падаецца, мы просто пачалі друг друга тут трошкі кантроліць, да, то бок тое, пра што мы з раніцы казалі, пра што Ігар распавядаў, што у Каці такі ўзрыўны характар. Я думаю, мы неяк спрацаваліся і проста сапраўды стаў нейкі тандем, бо хіба найбольш я працаваў з Кацяй на стрымах і, думаю, вынік працы быў не самы горшы, скажем так. Сёння, калі мы глядзелі на гэты суд, досыць бадзёра атрымаліся нашыя дзяўчыны. Я ведаю, што ты, Міхаіл, атрымоўваў ад Дар'і лісты. Ці там адчувалася таксама бадзёрасць гэтага духу і адданасць прафесіі да канца, як у Каці? Не хапала падтрымкі, такое было адчуванне, што яна вельмі хацела ад родных, ад людзей, якія да яе блізкія, нейкія словы падтрымкі. І, на жаль, ад мяне лісты, ні аднаго ліста не дайшло. Гэта кантроль, гэта тактыка уладаў, каб запугаць, каб змусіць іх супрацоўнічаць з імі. І таму лісты ад блізкіх не даходзілі. Я спрабаваў рознымі спосабамі, каб гэта зрабіць. А таму я перадаваў прывітанне праз родных падчас суду. І яны перадалі. Я вельмі рады. Дзякуй вялікі, што прыйшлі ў нашу студыю. Я нагадаю, Александра Баразенко і Михаил Аршынскі, журналісты, былі з намі ў студыі Белсат, якія працавалі з Дар'яй Чульцовай і з Кацярынай Андрэевай. І вельмі спадзяюся на тое, што і надалей, калі яны выйдуць на свабоду, будуць працаваць. Што ж, за сумленную працу 86 дзён таму нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова апынуліся за кратамі. Яны паказалі Беларусі і свету, што адбывалася на плошчы Перамен 15 лістапада. Як акцыю памяці па забітым Рамане Бандарэнку карнікі замянілі ў чарговы гвалт. Сённяшняе судзілішча — новая старонка ў гісторыі беларускай журналістыкі, а вы, Каця і Даша, сапраўдныя героі Беларусі. На гэтым я, Віталь Бабін, развітваюся з вамі. Будзьма разам. Дзякуй вам за тое, што вы з намі. Што бы ні адбывалася ў Беларусі, наша задача гэта паказваць, і за гэта Кацю і Дашу выкралі наўпрост з працоўнага месца. 15 лістапада яны былі на плошчы Пераменаў і распавядалі тое, за чым назіралі. Яны нікога не заклікалі да гвалту, яны не правакавалі людзей на сутычкі з сілавікамі. Катя і Даша – закладнікі рэжыму. Яны сядзяць за праўду. Это просто паказальная акцыя для таго, каб спужаць нас за тое, што мы робім сваю работу. Даша і Катя амаль 3 месяцы знаходзяцца ў зняволенні. Сёння на іх месцы ў любы момант магу апынуцца я. І я. І я. Кожны з нас. Усе мы. Мы ведаем, што нашыя журналісткі сумленна выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Мы ведаем, што яны ні ў чым не вінаваты. Каця і Даша абавязкова выйдуць. Зробіць яшчэ не адзін рэпартаж. Катя і Даша, на жаль, вы не пабачыце гэты ролик, але адчуйце наш заклік сэрцам. Трымайцеся і як мага хутчэй выходзьце на волю. Я ганарусь вами, девчата, и жадаю вам здоровья, счастья. И лечу, что Господь Бог все ж таки вознаградит вас за ваши покуты. Чекаем на волю. У эфіры «Аб'ектыў», дзе навіны дня толькі па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. Увага! У клетцы асабліва небяспечнай для рэжыму падсудныя. У нас судовая система улады прихватизована Александром Лукашенко, и она ператворена у отдел, где працуют чиновники на контракте, а не судьи.
Распачаўся суд па крымінальнай справе над журналісткамі Белсату. Все гэта сфабрыкаваная палітычная справа. Паўпуці бел-чырвона-белай рэвалюцыі. Ціхановская абвесціла стратэгію перамогі беларусаў. Она учитывает, как много мы уже сделали и что мы можем еще больше. Яшчэ пачакаем, ці замарозім адносіны. Еўразвяз разглядае 4 варыянты палітыкі адносна Беларусі. Патрэбныя годы, каб палітыка санкцый пачала дзейнічаць. Белсат штодня зазнае ціск з боку ўладаў, але ўпершыню нашых журналістаў судзяць паводле крымінальнай справы за нібыта арганізацыю масавых беспарадкаў. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова віны не прызнаюць. І сапраўды, якая можа быць віна аператара, які толькі паказвае тое, што адбываецца? І якая віна карэспандэнта, які распавядае пра рэальныя падзеі? Але нашым журналісткам за іх прафесійную працу пагражае да 3 гадоў турмы. Пра першы судны дзень Галіна Бакунчык. Падтрымаць Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову ў суд прыйшлі дзесяткі журналістаў, палітыкаў, актывістаў і проста неабыякавых людзей. Каля суда іх сустрэла спецтэхніка, на ўваходзе ўзмоцнены кантроль і спецслужбоўцы ў калідорах. Ведаю, што Кацярына чалавек, які не здольны, в прынцыпе, здзейсніць нейкае правапарушэнне, тым больш злачынства. Ну а за працу журналіста, за тое, што вядзеш здымкі не ў закрытай зоне, за это, по-моему, ніякі кодекс кару не прадугледжвае. Тое, што я чытаў, ніяк не падпадае ні пад якія пакаранні. Канешне, гэта спроба ціска. У судовую залу прапусцілі толькі блізкіх сваякоў з адвакатамі, прадстаўнікоў дзяржаўных тэлеканалаў і некалькі незалежных журналістаў. Прычына – нібыта нястача месцаў і патрэба захоўваць каронавірусную дыстанцыю. Галоўны вынік першага дня суда даведваліся ад сваякоў. Журналісткі не прызналі віны, як не вераць у яе і іх блізкія. Цирк. У меня такое ощущение, что цирк. Все улыбаемся. Не знаю, чем все закончится. Пока ничего не могу сказать. Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову затрымалі 15 лістапада ў доме пры плошчы Пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі да знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзве звінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. У прыватнасці, журналісткі быццам бы спынілі працу грамадскага транспарту і гэтым нанеслі дзяржаве шкоду памерам больш за 11 000 рублёў. Муж Кацярыны Андрэевай, журналіст Ігор Ільяш, быў у судзе сведкам. Абсалютна ніякіх доказаў супраць Кацярыны не агучвалася, і я ўпэўнены, не будзе агучаны. Проста ўсё гэта сфабрыкаваная палітычная справа. Паводле артыкула 342 крымінальнага кодексу журналісткам пагражае да 3 гадоў зняволення. Але пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай дасведчаны палітык, які прыйшоў падтрымаць журналістак, таксама называе не крымінальным, а палітычным. Заказны палітычны працэс, таму ў мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзей, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Цягам дня ў судзе слухалі сведкаў. Працяг працэсу супраць журналістак у судзе Фрунзенскага раёну адбудзецца 16 лютага. Цяпер за кратамі застаюцца 11 незалежных журналістаў. Супраць 9 працаўнікоў медыяў распачатыя крымінальныя справы. У чым жа вінавацяць тых, хто кажа праўду? Адказы ў наступным матэрыяле. Двое из них – это сотрудники КГБ, один из ГУБОП МВД. Гэта запіс з судовага працэсу аб сілавіках, якія крышавалі наркагандаль. Кацярына Барысевіч асвятляла яго гэтаксама, як і справу аб смерці ў войску Александра Коржыча, справу медыкаў, справу ў Цюрына і гісторыі пра рэпрэсіі ды катаванні дэманстрантаў. Калегі з Тутбай і Камсамольскай праўды адзначаюць ейную дакладнасць, аб'ектыўнасць і ўвагу да дэталяў. Цяпер Кацярына чакае суда ў следчым ізалятары на вуліцы Валадарскага. Танчыць, чытае, піша літаратурныя дзённікі, але атрымлівае толькі траціну листов, досланных з волі. Катю я видел в эту пятницу, она в отличном состоянии, у нее хорошее настроение, она всем передает привет, постоянно повторяет, очень просит, что люди никто не волновались.
Кацярыну Барысевіч затрымалі 19 лістапада. Яе і доктара шпіталю хуткай дапамогі Артёма Сарохіна абвінавацілі ў раскрыцці медычнай таямніцы, што пацягнула цяжкія наступствы. А ўсё таму, што Кацярына абвергла версію следчага камітэту дзяржаўнага тэлебачання і Александра Лукашэнкі, што затрыманы і збіты да смерці Менчук Роман Бондаренко меў алкаголь у крыві. Журналістка даведалася, што там быў 0 промилле. Вся информация медицинского характера в отношении Романа Бондаренко на момент выхода ее статьи, она уже была публично оглашена, то есть невозможно было разгласить то, что уже было разглашено. Во-вторых, очевидно, она не оказывала никакого подстрекательства в разглашении медицинской тайны, потому что она, по сути, просто выполняла свою работу. Крымінальныя справы журналістак Белсату і Тутбай аднолькавыя ў матыве ўладаў, кажа намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Гэтыя справы для таго, каб напалохаць іншых калег і паказаць, глядзіце, будзеце асвятляць акцыі, трапляць будзеце ўжо не на 15 сутак, а ў следчы ізалятар па крымінальнай справе. Будзеце пісаць пра вострыя тэмы, паедзеце ў следчы ізалятар КДБ, як Кацярына Барысевіч. Таксама у Сезана Валадарскага удзельнікі прэс-клубу, пляцоўкі, якая арганізоўвае трэнінгі ды сустрэчы медыасупольнасці. Заснавальніца Юлія Слуцкая, ейны сын і аператар Пётр Слуцкі, дырэктар Сергей Альшэўскі, праграмны дырэктар Алла Шарко і журналістка Ксенія Луцкіна. Як паведаміў сёння адвакат у Ксеніі, за кратамі абвастрыліся праблемы са здароўем, якія патрабуюць амаль штодзённых ін'екцый прэпаратаў. Усіх вінавацяць ва ўхіленні ад аплаты падаткаў. Палітвязням прызналі і журналіста Андрэя Александрова. Яго вінавацяць у фінансаванні групавых дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Андрэй дапамог аплаціць 250 штрафаў удзельнікам пратэстаў з грошай, сабраных ініцыятываю Buy Help. Чым больш такіх справаў, тым больш пішуць пра дыктатуру Лукашэнкі міжнародныя аб'яднанні журналістаў, кажа Барыс Гарэцкі. Напэўна, толькі за панядзелак з дзесятак зваротаў міжнародных мы размясцілі на сайце БАШ, і гэтыя звароты працягваюць прыходзіць, прымаюцца яны ад Злучаных Штатаў да Аўстраліі. Летась у Беларусі журналістаў затрымлівалі амаль 5000 разоў. Арышты, непад'ёмныя штрафы і канфіскацыя тэхнікі працягваюцца. Напярэдадні затрымалі нашых калегаў Любоў Лунёву і Дмітрия Солтана. Цяпер яны ў ізалятары на Акрэсціна. На шчасце, Люба паспела паведаміць нашаму калегі, што яны затрыманы і што іх везуць менавіта ў савецкі РУС. Іх затрымалі, я так разумею, ў раёне плошчы Перамогі, дзе яны выконвалі свае абавязкі, проста апытвалі людзей. Журналістаў пераследуюць па ўсёй Беларусі. Аўтара фельетонаў з метра Лупача з Глыбоччыны заўтра выклікаюць у пастаўскі аддзел міліцыі за парушэнне адміністратыўнага заканадаўства аб СМІ. Прычына – супраца з нашым тэлеканалам. Ярослав Стешек, Белсат. Святлана Ціханаўская абвясціла стратэгію перамогі беларусаў. План прадугледжвае аб'яднаныя дзеянні ўсіх дэмакратычных сілаў, офісу і кабінету Ціханаўскай, каардынацыйнай рады, народнага антыкрызіснага ўпраўлення, штабу Цапкалы, партнёрскіх ініцыятываў. Але і кожны ахвочы можа выказаць сваё меркаванне і ўнесці свае прапановы ў стратэгію. Урывак прамовы Святланы Ціханаўскай вашай увазе. В ближайшие дни офис и кабинет Светланы Тихановской, Координационный совет, Народное антикризисное управление, штаб Валерия Цепкала объявят о своих проектах в рамках этой стратегии. Но главное, она уже работает. И пространства для действия в ней хватит всем. Вы можете объединяться с коллегами и вместе выходить из госпрофсоюзов. Вы можете участвовать в сходах и форумах, которые созданы для настоящего общественного обсуждения. Вы можете развивать свои дворовые или районные сообщества, чтобы готовиться к массовым протестам, собирать свидетельства коррупции и проводить независимые расследования, поддерживать политзаключенных на судах и помогать их родственникам, переводить их истории на другие языки и отправлять в иностранные СМИ, налаживать диалог со знакомыми, которые работают в госучреждениях на любых уровнях.
Мінула роўна паўгода з дня прэзідэнцкіх выбараў. Падзея змяніла лёсы кандыдатаў на прэзідэнцтва, многіх журналістаў, актывістаў, не заангажаваных у палітыку беларусаў. Ды што там, змяніўся лёс усёй краіны. Шмат хто пытае, няўжо ўсе ахвяры былі дарэмныя? Адказу шукаў Александр Баразенко. У верасні актывістка Вольга Павук з пасёлку Акцябрскі на Гомельшчыне была вымушаная з дваімі дзецьмі пераехаць у Літву. Жыць у Беларусі стала небяспечна пасля ўдзелу ў паслявыбарчых акцыях пратэсту. Я ніколі б не адмовілася ад пратэсту, і калі я магла б гэта паўтарыць, я б толькі больш бы рыхтавалася да гэтага, больш блізка размаўляла з людзьмі і даводзіла да іх, чаму гэта вельмі так важна. Тут стаіць такое пытанне, як вайны. Ці мы змагаемся за сваю свабоду, ці мы прымаем той, халопскія адносіны дзяржавы да цябе самого. 9 жніўня, як і Вольга, на вуліцу выйшлі тысячы беларусаў, нязгодных з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў. Пратэст з дапамогай спецсродкаў і тэхнікі разагналі ўлады. Затрыманых жорстка збілі ў раусах ды ізалятарах. Але бязмежа сілавікоў выклікала яшчэ большую хвалю нязгоды. Пратэст агарнуў усе слаі грамадства. З кветкамі і плакатамі на акцыі супраць гвалту пачалі выходзіць жанчыны. Маршы салідарнасці праводзілі медыкі, студэнты, дзеячы культуры. Пачаліся стачкі на заводах. Нядзельныя маршы зрабіліся самымі маштабнымі акцыямі пратэсту ў гісторыі краіны, збіраючы да 200 000 асобаў. У паліталогіі ёсць паняцце да негвалтоўныя метады. І своеасаблівасць гэтых негвалтоўных метадаў, яны вельмі марудныя. І чакаць таго, што мы перамаглі б у жніўні, у верасні, нават праз палову гады, гэта досыць наіўна. Беспрэцэдэнтнымі ў гэтыя паўгода сталіся не толькі пратэсты, але і рэпрэсіі з боку ўладаў. Дзясяткі тысячаў затрыманых, тысячы збітых, не менш за 6 забітых. Супраць пратэстоўцаў за гэтыя паўгода распачалі каля 800 крымінальных справаў. 239 чалавек прызнаныя палітычнымі вязнямі. Краіна апынулася ў стане прававога дэфолту, кажа праваабаронца Олег Гулак. Дзяржава адмовілася выконваць свае законы. Ці, скажем так, правильнее, конечно, будзе гэта ужывае законы толькі ў адзін бок і так, як яна іх разумее. А на практыцы это означае, што грамадзяне ад гэтай дзяржавы не абаронены. Не засталіся беларускія пратэсты і без увагі міжнароднай супольнасці. Традыцыйнымі сталіся акцыі салідарнасці беларусаў за межа. А штабу Светланы Ціхановскай, якая яшчэ ў верасні была вымушаная пакінуць Беларусь, удалося заручыцца падтрыманнем лідараў большасці заходніх краінаў. Солидарность всего мира, и Светлана сумела это организовать. Смотрите, более 40 стран мира сплотились в едином вот этом желании помочь Беларуси встать на путь демократического развития. Они не признали Лукашенко. Делегитимация Лукашенко проведена полностью. При этом Светлана признанный лидер. Более 40 стран западных, цивилизованных ее признают. У другое паўгоддзя беларускі пратэст уваходзіць у фармаце дваравых акцыяў і з вялікім міжнародным падтрыманнем, а ўлады Беларусі з еўрапейскімі санкцыямі і надзеямі на сілавікоў. Александр Баразенко, Белсат. Адказам на рэпрэсіі мусіць быць павелічэнне падтрымкі беларускага народу, а таксама ўзмацненне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Такое рашэнне паўстала на сустрэчы ў польскім сенаце. Рэпартаж Ігора Станкевіча. Паўгады пратэстаў на Беларусі, сучасны стан і перспектывы. Сёння ў польскім сенаце адбываецца паседжанне адмысловай камісіі да спраў Беларусі. На яго запрошаныя прадстаўнікі каардынацыйнай рады Беларускага дому ў Варшаве, тэлеканалу Белсат. Сенатар Марцін Басацкі падвёў сумныя вынікі паўгадовай барацьбы беларусаў. На Беларусі затрымано 34 000. У Беларусі затрыманыя 34 000 чалавек. У краіне, якая ў 4 разы меншая за Польшчу. 1800 чалавек моцна пабітыя альбо катаваныя. На велічэзную хвалю рэпрэсіяў вольная Еўропа мусіць адказаць узмацненнем санкцыяў супраць беларускага рэжыму, упэўненыя палітыкі. Гэта абсалютна не лішне даслаць да Менску сігнал, што Еўропа не пагаджаецца і ніколі не прызнае нармальным такое абыходжанне з уласным грамадствам каля брамы Еўропы, бо гэта пагражае не толькі Беларусі, гэта пагражае нашаму рэгіёну ў Еўропе і ўсёй Еўропе. Вельмі важна, што мы акрэслілі неабходнасць больш актыўных дзеянняў з боку Еўрапейскага саюза ў падтрымцы беларусаў і Беларусі. Праз выкананне
выкарыстання тых інструментаў, якія знаходзяцца ў кампетэнцыі Еўрапейскага Саюза. Гэта санкцыйныя інструменты персанальна да тых асобаў, якія вінаваты альбо падазраюцца ў здзяйсненні злачынства ў адносінах да беларусаў, якія адказваюць за палітычныя рашэнні. Асобная тэма сустрэчы – рэпрэсіі супраць журналістаў. Намеснік дырэктара тэлеканалу «Белсат» Алексей Дзікавіцкі узгадаў пра суд над журналісткамі каналу Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Я таксама натуральна расказаў пра тое, што сёння такі вось чорны дзень для нас, бо адбываецца працэс над Дашай і Кацяй. Папрасіў памятаць пра гэта, пра салідарнасць. Па выніках сустрэчы бакі дамовіліся ўзмацніць салідарную падтрымку беларускаму народу і ў якасці аднаго з першых крокаў польскія парламентарыі прапанавалі запрасіць Святлану Ціханаўскую выступіць на паседжанні польскага парламенту. Ігор Станкевич, Белсат, Варшава. Чацвёрты пакет санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі прымуць цягам некалькіх тыдняў, абвесціў штаб Святланы Ціханаўскай. Тым часам Еўразвяз распрацаваў 4 стратэгіі адносна Беларусі. Якія з іх спрацуюць з большай верагоднасцю, высвятляла Ірына Дарафійчук. Еўразвяз разглядае 4 стратэгіі ў дачыненні беларускага рэжыму. Паводле інфармацыі Радыё Свабода, іх распрацавалі амбасадары 16 еўрапейскіх краінаў напрыканцы мінулага года ў Менску. Цяпер прапанавалі на разгляд Брусэлю. Першы варыянт прадугледжвае назіранне за цяперашнім станам. Другі – інтэнсіўнае дыпламатычнае ўздзеянне. 2 наступныя – санкцыі рознай ступені аж да замарожвання стасункаў. Ресурс руху по другому варыянту, то бок по варыянту інтэнсіўнага дыпламатычнага ўздзеяння на беларускае кіраўніцтва, ён вельмі абмежаваны. Ён быў бы магчымы толькі пры ўмове, што кіроўны рэжым Беларусі адмовіцца ад жорсткіх рэпрэсій, возьме курс на лібералізацыю, але сёння мы бачым абсалютна процілеглую тэндэнцыю. Таму дыялог паміж Бруселем і Менскам не мае перспектыў. 2 апошнія варыянты, на думку палітолага, можна аб'яднаць. Такім чынам, Еўропа можа або захаваць цяперашні стан рэчаў і назіраць, або ўводзіць новыя санкцыі. Калі працягнецца гэты тренд на ўзмацненне жорсткасці, калі будуць прыняты тыя заканадательныя новацыі, якія аб'яўлены, і калі пачнуць вельмі жорстка караць і за бел-чырвоны сцяг, і за так званую дыскрэдытацыю палітыкі Беларусі, то гэта з'явіцца ўжо дзесяткі і сотні палітзняволеных. Тады будзе сапраўды ўзмацненне санкцый. Які з 4 прапанаваных амбасадарамі варыянтаў дзеяння прыме кіраўніцтва Еўразвязу, пакуль невядома. Аднак, калі нават увядуць новыя санкцыі, то наступстваў давядзецца пачакаць, падкрэслівае Валер Карбалевіч, бо санкцыі працуюць на далёкую перспектыву. Пра тое, што наступны 4 пакет санкцыяў прымуць цягам некалькіх тыдняў, абвесціў штаб Святланы Ціханаўскай. Санкции, которые 3 пакета приняты, сейчас будет 4, потом и 5, в отношении тех, кто осуществлял насилие, фальсификации выборов, а также кошельков режима. Агулам у чорных спісах розных краінаў свету ўжо 208 беларускіх чыноўнікаў і набліжаных да Лукашэнкі асобаў. Найдаўжэйшыя спісы ўвялі краіны Балтыі. Ірына Дарафійчук, Белсат. Марафон свабоды правялі беларусы Лос-Анджелесу. На фінішы якога падпісалі паштоўкі ўсім 227 палітычным вязням. Салідарнасць за акіяну у наступным сюжэце. Мы пабяжым 2234 метры. Гэта лічба, якая нагадвае наш сумны вядомы артыкул 2364, які я сама адсядзела. Сейчас мы побежим туда! Я подписала открытку Никите Емельянову в Могилеве, потому что я сама из Могилева. Меня зовут Ирина, я украинка, и хочу, чтобы белорусы знали, что мы поддерживаем Белоруссию в их борьбе. Мы собрали не менее 200 писем, направим их завтра на территорию нашей страны. Мы желаем им выйти скорее на свободу и жить в новой, свободной Беларуси. Живе Беларусь!
Суд над нашымі журналісткамі не скончаны. Які можа быць вынік? Ці дачакаюцца несправядліва абвінавачаны справядлівага прысуду? Пра гэта Святлана Калінкіна разважае з Сергеем Ваганавым. Глядзіце размову адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся са гаспадарствам. Зычу моцы трываласці. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.